Вітаю, гэтае відэо не зусім звычайнае. Тут не будзе агучкі і не будзе чытання. Я паспрабую падняць настрой, у першую чаргу самому сабе. Ну, я крышачку зазірнуў у мінулае і тое, што адбываецца навокал. Пра тое, што будзе, ведае, напэўна, толькі бабця Ванга. Утром у меня вышла черепаха. Ну і шматлікія таролагі на ютубах. И жаба из меня. Канешне, захоўваць добры настрой і аптымізм цяжка, калі ты доўга не атрымліваеш чаканага. А чытанне апошніх беларускіх навін выклікаюць у галаве прыблізна такую рэакцыю. Карацей, што я ўвогуле хачу сказаць? Калі бярэшся за новую справу, не трэба разлічваць на хуткі вынік. Асабліва, калі ёсць пэўныя людзі, якія табе перашкаджаюць. Успомніце пра сябе маленькага, мы нават лыжку не ўмелі трымаць. Але у кожнага з нас праз пэўны час гэта атрымалася. Прыйшла вясна, і яна зараджае нас энергіяй і рашучасцю. Таму я хачу папрасіць кожнага скончыць тыя справы, якія не былі скончаны ў мінулым годзе. Окей? Ну добра, дамовіліся.